Дзень добры, Волечка. Вітаю, вітаю. Сёння у нас наступная, спадзяюся, цікавая для нас і для ўсіх будзе сустрэча. Калі ласка, абазначце ў часе і прасторы яе. Так, сёння у нас 1 траўня 2026 года, 7 раніца па Мінску. Та і мы пачнем сённяшнюю гутарку, якраз прысвечаную гэтай тэме. Вельмі цудоўна. Ну тады са святам вас віншую. Ну, Падаю самыя найлепшыя зычэнні з гэтай датай звязаныя. ну давайте пагутарым пра гэтыя святы. Што ў нас за святы такія у траўні? Так, значыць, ну пачнем з нашага першага, як вы кажаце, траўня. Глядзіце, як я раней таксама называў гэты месяц травень. Але, але, вось у нас усе такія месяцы прыгожыя нашымі словамі называюцца. І травень спачатку, ой, не травень, і май мне рэзаў вуха. Што за май? Гэта нейкія, мысліў, што гэта нейкія такія перажыткі вось гэтай савецкаўшчыны, бальшавізма, которые засталіся нейкім чынам у маі, можа, думаў, што гэта маёўка, вось гэтыя ўсе першамайскія святы бальшавіцкія паўплывалі, што нашыя філолагі пакінулі, нават тыя многія свядомыя вельмі філолагі пакінулі ту назву у нашай мове. І пачаў капацца ў слоўніках, пачаў капацца ў міталогіі. І што я убачыў? Аказваецца, што май гэта нашае старажытнае слова, которое было ў нашых продкаў не толькі да хрысціянства, але яшчэ да прыхода славянскай плыні. От травень, трава, і зразумела чаму, вельмі прыродны працэс, зелёненькая трава ўжо пайшла, там за нейкі час кароў у поле будуць нашыя суайчыннікі выганяць. Аж май, што за май? А ў нашай вёсцы, напрыклад, вёска Сівіца Смаргонскага раёна, которая, дарэчы, па маіх даследаваннях таксама яшчэ даславянская, яна маем называлі зелень. Вось май гэта сінонім зелені, май яшчэ, напрыклад, як ёсць такое высказванне паліць май, это таксама на святы вось такія сакральныя. Мы з вами яшчэ не размаўлялі аб такім сакральных кропках на коле году, на коле року. Так, мы яшчэ пагаворым пра гэта. Пагаворым. Але мы, як ужо завялі гутаркі па металінгвістыцы, хачу вам задаць такое пытанне. Як вы лічыце, вось адно і тое ж слова, нават выпраўленае ў сэнсе, калі мы правядзём з вами такую метаархеалогію альбо лінгвістычную археалогію, дакапаемся да сэнсаў, так як мы, напрыклад, размаўлялі мінулы раз пра так называемое благадаць. І дарэчы, я пазней яшчэ капнуў слоўнікі, і аказваецца, у нашай нават сучаснай літаратурнай мове ёсць слова не благадаць, а багадаць. Знайшлі таксама Я літаратуры, іх так? знайшоў. Не ўсе вось гэтыя словы, которые пачынаюцца ў расійскай мове на блага і знайшлі свае тлумачэнні ў нашай мове. Таксама часта, як блага, не ўсе яны маюць менавіта блага, а некаторая частка мае правільнае, як я лічу, сэнсавае значэнне, это багадаць. Вось гэта супер проста, багадаць. Дык вось, як вы лічыце, Так, калі так, так, адна згодна.
калі мы нават знойдзем супер такі глыбокі старажытні адпаведнік нашых сучасных словаў, але ці аднолькава гучанне гэтага слова альбо можна сказаць мысленне гэтага паняцця ў сваёй галаве, ці аднолькава будзе ў часе аказваць на нас уплыў. Напрыклад, падчас поўні і падчас нейкага іншага дня księżycowага. Ну, у кантэксце таго, пра што мы з вамі ўжо размаўлялі на папярэдніх сустрэчах, што слова мае такое у тым ліку, да, магічнае значэнне. І паколькі чалавек, ну, на маю думку, да, гэта частка вось сусветнай ўсёй гэтай гісторыі, то, канешне, нейкія кропкі ў часе, ў прасторы, да, і плюс чалавек, як, умоўна кажучы, пяты элемент, да, узмацняе ўсю гэтую сістэму, то у пэўныя кропкі, я думаю, што гэта мае нейкае ўзмоцненае значэнне. Да, вось гэта гукавая абалонка слова з яго магічнымі нейкімі сэнсамі і гукавымі нейкімі вібрацыямі энергетычнымі, то ну, вось устаўляючы як пяты элемент, да, вось у гэтую сістэму можа быць нейкая мае, ну, нейкую мае суперсілу. Ну, я так Так, думаю. так, так, А так. што вы думаеце? Ну і цудоўна, што як мы абазначаем нашыя сустрэчы, як вы кажаце, ў часе і прасторы у пачатку. І я не думаю, я тут вельмі шмат гадоў праводжу такія даследаванні. І ведаеце, што адзін з кірункаў маёй дзейнасці ўжо на працягу 40 гадоў гэта астралогія. Гэта зоркі, гэта ўплыў касмічны, гэта ўплыў энергіі на нашае жыццё і энергіі з вонкавых сусвету, которые прыходзяць да нашай матулі зямлі. І хтосьці можа, як кажуць людзі, а я не веру ў астралогію. А я тады кажу, ну вы ж стралец па гараскопу, а стральцы звычайна не вераць у астралогію. Вось, але справа ў тым, што мая школа астралогіі не ў сэнсе, што мая, дзе я вучыўся, а мая школа, которую я ствараю астралогіі, яна сінтэзуе розныя накірункі гэтай навукі. Я сінтэзую і заходнюю, і ўсходнюю, і ведыйскую, і зорастрыйскую, і маянскую, і кабалісцкую, і рунічную паўночную. Адным чынам, такі сінтэз з усіх бакоў дазваляе глыбей і больш навукова пайсці ў гэтую галіну. І акрамя таго, я сінтэзую навуковыя фізічныя, астрафізічныя і біофізічныя веды. І, напрыклад, што датычыцца, вось, такі прыклад прывесці, як гаворыцца, жалезабетоннае, што гэта не нейкія забабоны, а што гэта вельмі ўплывае на нас. Быў такі наш літвяк, нашы людзі ведаюць літвінаў, некаторыя людзі ведаюць літвінамі, некаторыя называюць ужо сябе літвінамі ці літвінамі. А ёсць яшчэ такое паняцце гістарычнае, як літвяк, літвак. І што гэта такое? Гэта жыхары з габрэйскімі генамі, которые жылі на тэрыторыях Вялікага княства Літоўскага. Скажем так, гэта літоўскія габрэі, літвякі. І менавіта на гэтай тэрыторыі ВКЛ яны атрымалі вялікія вольнасці і магчымасці жыць і тварыць у адрозненні ад усёй тэрыторыі Еўропы і Азіі. Тут для іх быў створаны, пачынаючы з князёў, з першых князёў-заснавальнікаў Літвы, вялікі рай, можна сказаць, навуковы рай, грамадскі, іх тут ніхто не прыцісняў, не паліў, як у заходняй Еўропе. І таму літвякі на нашай зямлі, на зямлі Літвы працвіталі, квітнелі і разышліся
па ўсей планеце. У Амерыцы яны стварылі шмат чаго, у Ізраілі, яны стварылі Ізраіль, сваю зямлю. На нашай тэрыторыі прыязджалі вучыцца габрэі з усей Еўропы, з Німеччыны, з Канады, таму што ну, тут рай быў для іх. І Мгм. вось адзін з такіх выхадцаў, наш літвяк, яго звалі Сымон Шмоль. Яго бацька таксама быў вядомым навукоўцам у расійскай імперіі. Але вось паговорым, раскажу коротенька пра Сымона Шмоль. Нашы слухачы і вы, Олечка, можаце пазней паслухаць, ёсць у інтэрнэце шматлікія нават яго уласныя лекцыі па біофізіцы. Гэта біофізік, гэта цудоўны, легендарны, геніяльны чалавек, который у сваёй дзейнасці навуковай ён увогуле ішоў супраць усей навукі. І ён не баяўся гаварыць непапулярных рэчаў. Ён не баяўся займацца тымі рэчамі, ад которых шарахаліся усе навуковыя ягоныя калегі, усе кіраўнікі, там акадэмікі. Што ён заўважыў? Ён заўважыў, што біялагічныя працэсы і фізічныя і фізіка-біялагічныя працэсы праходзяць неаднолькава ў часе. Нават распад ядра ў ядзернай фізіцы ідзе неаднолькава, а залежыць ад часу і руху нашай зямлі вакол сонца, і руху Венеры, так называемой, і Марса, таксама вакол сонца і вакол сваіх там арбіт і гэтак далей, па сваіх арбітах. І ён пра гэта пачаў гаварыць з самых першых сваіх даследаванняў. Яго яму ўсе раілі: маўчы, таму што гэта ён пачаў сваю навуковую дзейнасць у сталінскія часы, яшчэ ў сталінскія часы. І, канешне, калі ён пачаў паказваць сваю навуковую дзейнасцю, можна сказаць, узаемасувязі паміж усім сусветам, а Мгм. гэта ўжо не матэрыялізм, гэта ўжо метафізіка, гэта ўжо нейкая астралогія, гэта нейкая чартаўшчына, як гаварылі яго калегі. А за ўсё, што звязана было і што супярэчыла марксісцкай дыялектыцы матэрыяльнай, за гэта можна было трапіць у гулаг, маглі расстраляць і тым больш проста выгнаць з універсітэта. А ён працаваў у Маскоўскім дзяржаўным універсітэце, на біялагічным факультэце, на фізічным факультэце, і ў выніку стаў прафесарам фізфака МГУ, МДУ, акадэмікам стаў, і больш чым 50 гадоў даследаваў менавіта, як уплывае час і становішча нашай зямлі ў касмічнай прасторы на працэсы, які адбываюцца ў клетцы чалавека, там з нейронамі, як гэта ўсё ўплывае, на біофізічныя рэакцыі. І ён проста, можна сказаць, навукова даказаў, што астралогія гэта не забабоны, а гэта вельмі старажытная глыбокая навука. Мгм. І нашыя людзі часцей з-за таго, што вельмі шмат працуюць і мала чытаюць, і яшчэ мала думаюць, яшчэ менш чытаюць, а калі чытаюць, то нейкую ерунду ў сацыяльных сетках і вядуцца на розныя глупоты. Так вось, нашы людзі не заўважаюць, што сярод нашых самых такіх знакамітых дзеячаў, літвінаў, крывічоў, былі вялікія астролагі. Ці ведаеце вы вельмі вялікага астролага 15-16 стагоддзя? Нашага суайчынніка, которага ведае ўвесь свет. Ну, вы пра Скарыну ці пра каго? Так, Скарына займаўся астралогіяй ў яго на гравюрах
астралагічная сімволіка. Мгм. Таксама я лічу, што ён адносіцца да той самай школы, да якой адносяцца другі астролаг таго часу, гэта Капернік. І ўсе сучасныя фізікі, астраномы, матэматыкі кажуць, вось Капернік такі знаёмы матэматык, который адкрыў, што Зямля круціцца вакол Сонца. Оказывается, так, ён пра гэта заявіў, смела заявіў Капернік у свой час у Кракаве. Дарэчы, ну вы ж ведаеце, што і Скарына вучыўся ў Кракаве, і ён вучыў Э, у тых самых настаўнікаў разам з Капернікам. Але Капернік, ну, Скарына займаўся іншымі справамі. Ён больш у медыцыну, у здароўе, але заўсёды, спакон вякоў, тысячамі гадоў, медыкі, самыя прагрэсіўныя медыкі і заснавальнікі як заходняй, так і ўсходняй медыцыны казалі. Гэта казаў і Авіцэна, бацька арабскай медыцыны, гэта казаў і Гіппакрат, бацька заходняй медыцыны, і ведыйскія даследчыкі казалі так, што лекар, кожны грамотны лекар павінен ведаць астралогію, таму што энергіі по-рознаму праяўляюцца і лекі по-рознаму праяўляюцца ў часе і прасторы. І пра гэта дакладна гэта даказаў Сымон Шмоль, наш літвяк, ужо ў 20 стагоддзі. І ён недаўна памёр, гэты дзядуля. Вось ён на працягу сваіх 70, ну, больш 50 гадоў даследаваў менавіта гэту тэматыку, і у лекцыях на канале Культура, расійскім канале Культура, у лекцыях сваіх вось ён, ну, можна паслухаць, як ён казаў: не, людцы, астралогія это вялікая глыбокая навука. Вось. І глядзіце, які цікавы момант. Значыць, было такое, што Капернік заявіў у навуковы матэматычны свет, што гэта глупота, што Сонца вакол Зямлі круціцца. І з таго часу ўсе нашы навукоўцы заходнія кажуць, што Капернік адкрыў геліоцэнтрычную сістэму зорак. Але Капернік у сваіх працах навуковых, ён, дарэчы, як і Скарына, быў такім многагранным, многакірункавым дзеячам. Разнабаковым, да, Так, развіваўся ў абсолютно розных рознабаковым. Што толькі не рабіў Капернік і што толькі не рабіў Скарына. Вось. І, магчыма, ну, гэта было такое глыбокае навуковая падстава іх настаўнікаў, которые ім заклалі, альбо, можа, гены наших першапродкаў, которые праяўляліся. Ну і я не перастаю гаварыць, што генатып і Каперніка і Скарыны гэта, як гаворыцца, радня. Вось. Таму што нашы гісторыкі вельмі вузка трактуюць крывічоў, а ў мяне ёсць доказы, што арэал крывічоў, арэал тых людзей з тымі генамі, з тымі традыцыямі, гэта ад Эльбы альбо Лабы. Эльбу сучасную нашы продкі называлі Лабай, аж да вярхоўяў Волгі і Дняпра, там пскоўскія крывічы, смаленскія крывічы і гэтак далей. Вось гэта ўсё адзін арэал, адзінага генатыпу, што генетыкі пацверджваюць. Так вось, вернемся да працаў, на падставе якіх вучыўся і Скарына, і наш пан Капернік. Так вось, у сваіх працах астралагічных, можа, гэта былі астралагічныя працы і ў Скарына, мы не ведаем, таму што мы ведаем толькі тое, што знайшлі і што захавалася. Але, прабачце, колькі магло не дайсці да нас. Вось. Але ў сваіх працах, которые дашлі да нас, Капернік ссылаўся на творы арабскіх астролагаў,
дакладней не астролагаў, бо у нашай мове ёсць сваё паняцце астралогіі. Звяздарства і гвяздарства. Звяздар, астралогія, гэта астролаг, звяздарства гэта астралогія. Так вось наш звяздар Мікалай Капернік слаўся на працы арабскіх даследчыкаў зорнага неба, якія вучыліся ў свой час у індыйскіх астролагаў, звездароў. І ў гэтых працах дакладна апісана цэнтраваная сістэма. Гэта значыць, Капернік нічога сам не выдумаў, ён толькі у сваіх настаўнікаў гэта атрымаў, гэтую навуку фундаментальную, дзе ўсё, што звязана з яго мадэллю, было арабы цытавалі гэта 500 гадоў, 500, 600, 700 гадоў да Каперніка, а яны ў свой час атрымалі гэтыя веды яшчэ на большым усходзе ў Індыі. І таму, калі гаворыць, што астралогія гэта нейкая лухта, дабамоны, я говорю, ну прабачце, людцы добрыя, колькі гэта астралогія дала для навукі. З гэтай астралогіі выйшла астраномія, астрафізіка. У нас вельмі шмат нашых літвінаў, нашых крывічоў займаліся менавіта гвяздарствам. Напрыклад, Канстанцін Цялкоўскі, гэта наш суайчыннік, ён таксама займаўся біофізікай, астрафізікай, біокасмізмам, панкаспізмам, і ягоныя творы, ягоныя кніжкі нашыя суайчыннікі могуць пачытаць. Той же самы Вернадскі, это таксама наш чалавек, ён заснаваў вучэнне пра ноасферу, альбо сферу разума. І, напрыклад, і Клізоўскі, наш літвін, і хто яшчэ з такіх вельмі знакамітых акадэмікаў, которые займаліся, як уплываюць зоркі, як уплываюць касмічныя энергіі на нашу псіхіку, на наш добрастан, на наше здароўе. Зараз успомню, на моей сторонцы інтэрнэтовай ёсць пра яго цэлы матэрыял. Вось, Александр Чижевскі, доктар фізікі, акадэмік Александр Чижевскі. Ён дзейнічаў у сталінскія часы. Яго шмат разоў хацелі застрэліць, але гэта не зрабілі. Але што ён адкрыў? Ён адкрыў, як касмічныя працэсы, менавіта касмічныя цыклы, уплываюць на гісторыю. Ягоныя працы былі засакрэчаныя, бо ён адчыніў, што у пэўныя часы нараджаюцца вар'яты, которые рухаюць за тым гістарычнае развіццё. Ён адчыніў, што ўсе рэвалюцыі адбываюцца роўненька па планетарных цыклах. Ён адчыніў, як на псіхічны стан уплываюць розныя зоркі. І ён нават, што ён яшчэ файнага зрабіў, ён паказаў, бо гэта навуковец. Навукоўцы не даказваюць, навукоўцы адчыняюць законы прыроды. Ён паказаў, як вось планетарныя цыклы рухаюць усю нашу гісторыю, уплываюць на здароўе. Нешта я забыўся, але можа пазней я ўспомню. І калі пра гэта проста даведаліся у дзяржбяспецы, яго шмат разоў хацелі застрэліць, зачыніць у гэтых розных гулагах, у псіхічных розных шпіталях і гэтак далей для псіхічна хворых. Але тыя творы, которые ён напісаў, можна зараз чытаць, і вось я таксама ягоныя творы інтэгрырую у сваю астралагічную школу, которую ствараю, нашу крывіцкую
вельмі старажытні, школу старажытніх ведаў. Так вось. І тут можна, значыць, вось адна справа, што мы пра тое сама, Волечка, з вамі размаўлялі учора, напрыклад, была адна энергетыка, а сёння энергетыка ўжо другая. І калі гэтыя вялікія акадэмікі, астрафізікі, астрабіолагі казалі, што па-рознаму дзейнасць адбываецца ў розныя часы і ўплыў гэтай дзейнасці, то можна сказаць, як вы лічыце, вось адно і тое ж слова, напрыклад, мантра, альбо малітва, альбо заява сусвету. Вось сёння я упершыню, дарэчы, для інтэрнэту на нашай мове расказаў, што ствараецца нашая, можна не люблю слова нацыянальная, але наша і тут не полностью народная, але наша школа, наша крывічская школа гвяздарства. Вось, нават не ствараецца, а аднаўляецца, таму што нашыя крывічы мелі вельмі добра распрацаванае гвяздарства, вельмі добра распрацаваную астралогію. І, напрыклад, толькі для адной зоркі Венеры, ось сучасныя астраномы называюць зорку гэту Венерай, а ў нашых продкаў было больш 15 назваў гэтай зоркі, і кожная з гэтых назваў была звязаная з якасцямі гэтай зоркі. І самая прыгожая назва, которая мне падабаецца, но жанчыны носяць такія прыгожыя на сабе уборы ад фабрыкі Мелавіца. Они ведаюць, часта рэдка думаюць, што гэта за Мелавіца, а Мелавіца гэта назва Венеры. Так наши продки называли эту прыгожую зорку, которая связана с сённяшнім днём. Венера, альбо наша Мелавіца, связана з 1 мая, і далей пагутарым як. Але ад вас, як ад такога лінгвіста, філолага, хочу пачуць меркаванне, што вы лічыце падчас поўні, падчас, напрыклад, гэтага часу, калі мы з вами на ўсходзе сонца размаўляем. Ці ёсць розніца, калі б мы размаўлялі б, напрыклад, днём, альбо на ўсходзе сонца, альбо уначы, альбо падчас зацьмення, альбо падчас узыходу Мелавіцы над гарызонтам. Ці ёсць, як вы лічыце, розніца у сіле праяўлення нашых словаў, которые мы кажам? Ну, так, я уже, сказала на гэты конт, што ну, вядома, што мусіць быць, да? Мы можам думаць, аналізаваць, да, шукаць адказы, якім чынам, як гэта менавіта працуе. У гэтым сэнсе я больш, адкрыта да тых ведаў, тым больш, што ёсць шмат крыніцаў гэта веды, якія існуюць не учора з'явіліся, так? Ну, акрамя таго, што нашы агароднікі, возьміце любы каляндар садавода-агародніка, і вы пабачыце, што там ідуць спасылкі якраз на калі саджаць. Так. То бок, калі цікава, што калі саджаць нешта, дык пытання нават не ўзнікае, да? Усе падпарадковваюцца гэтым інструкцыям і нават не моцна паглыбляюцца. А вось як з людзьмі чамусьці ўзнікаюць пытанні. То бок нейкаму гурку важна, калі ён будзе пасаджаны. А калі вось чалавеку зрабіць аперацыю ці нейкую, да, рэч важную, да, распачаць нейкую справу, то тут быццам бы пад пытаннічкам. Тут уже забабоны. Так. Таму я згодна з тым, што трэба ўлічваць, да, вось гэта прастора-часавыя каардынаты для з'яў, яны, на мой погляд, важны. Так, згодна з вами. І глядзіце яшчэ, як гаворыце, агурку
Вялікая розніца, калі быць пасаджаным у зямельку. А чалавеку, калі пачынаць нейкае падарожжа ці нейкую справу, то тут уже пачынаюцца пытаннячкі. Ай, гэта нейкія забабоны і ўсё такое. Але, напрыклад, ёсць такі кірунак астралогія, як медычная астралогія, крымінальная астралогія. І што яна паказвае? Гэта даследчыя кірункі, якія паказваюць пікі злачынстваў, пікі цяжкіх злачынстваў падчас, напрыклад, поўні. Калі месяц, ксенжыц моцны, то гэта вельмі ўплывае на псіхіку, нехта дэнервуецца так, дэнервуецца і вельмі шмат тады забойстваў, нехта можа скінуцца там з паверху там 10 ці 12. І таксама пік інсультаў, інфарктаў, псіхічных нейкіх такіх абастрэнняў і гэтак далей. І гэтыя хвалі, яны матэматычна паказваюцца, як месяц, як ксенжыц уплывае на вось гэтыя праяўленні хваробаў і сацыяльных паталогій. Ну, не толькі на гэта, да, то бок, калі гэта ўплывае на прылівы і адлівы Так. у прыродзе, да, і гэта зафіксавана, да, пра тое, што павышаецца крывяны ціск, і ну, гэта ўжо вядома, што хірургі стараюцца не рабіць аперацыі, напрыклад, на поўню, да, альбо на маладзік, там, да, вось гэты працэс улічваць. Гэта таксама можна, ну, зафіксаваныя факты, што на поўню больш нараджаецца дзяцей, да, то бок вось гэтыя біялагічныя працэсы, жыццё біялагічнага арганізма, чалавечага арганізма вельмі звязаны з гэтымі працэсамі. Да, гэта канстатацыя факта, гэта фактычна задакументаваныя рэчы. Можна як бы шукаць адказы, чаму, якім чынам гэта звязана, але тое, што гэта звязана, ну, гэта ўжо фактычна даказаныя рэчы, да. І вось нашыя літвіны, которые працавалі затым у Расійскай імперіі, которых я пералічваў, Шмоль, біофізік, вялікі акадэмік, который працаваў ужо у Маскоўскім дзяржаўным універсітэце, яны вось якраз і паказваюць як гэты працэсы, механізмы праявы гэтых працэсаў. Але вернемся да нашай мовы і май-травень. Як я ўжо казаў, травень мне вельмі падабаецца, але гэта больш познее славянскае слово. І май, оказывается, наши продки шановали богиню, была богиня Майя, которая связана с космогенезом. Есть вельмі мало на нашей земле народов, которые имеют свой космогеничный мит. Что значит космогеничный мит? Як міт аб тым, як створаны сусвет. Ось, напрыклад, вялікая Расійская імперія з усімі сваімі маштабамі не мае сваёй уласнай міталогіі, як быў створаны сусвет. Такая міталогія ёсць у грэкаў, такая міталогія ёсць у індусаў, яе няма у арабаў. Увесь арабскі мір, які ён разнастайны, які ён багаты культурна і не толькі культурна і цудоўны, а свае міталогіі пра стварэнне свету няма. Гэтага міта няма у хрысціянства. Ну, ёсць, але ён вельмі прымітыўны, вельмі такі не распрацаваны. І ён малады. А наши продки мели некалькі таких версій сваіх, як быў створаны сусвет. І гэтыя ўсе версіі вельмі звязаныя з мітамі тварэння свету іншых самых старажытных культур, таких як ведыйская культура у Індыі, таких як маянская культура у Амерыцы і гэтак далей, которым десятки тысяч гадоў.
І тут питання. Альбо наші продкі кшталтили гэты свае светапоглядныя мадэлі, формы, думкі разам з гэтымі самымі старажытнымі цывілізацыямі, альбо, згодна з маімі такімі назіральнымі даследаваннямі, мне падаецца, што наша думка светапоглядная і светаразуменчая думка нашых продкаў паўплывала на развіццё ведаійскай культуры, которой, як сучасныя гісторыкі кажуць, не менш, чым 5000 гадоў назад, але там значна больш, там десяткі тысяч гадоў назад. Дарэчы, ёсць археалагічныя даследаванні, которые показывают, что под Минском больше 10 тысяч годов назад уже были цивилизационные некие такие поспехи. Вось. А не то, что там пришли славяне и безграмотных балтаў вось яны адукавалі, прынеслі мову. Так вось, травень – гэта агульнаславянскае слово, яно ўжо прыйшло пазней. Нашыя продкі шанавалі багіню Майю, якая была звязана з адной з зоркаў Плеяд. Гэта тое, што я кажу, родзніць нашу культуру з грэкамі, але зноў жа ж, вось, у нас ёсць нейкі комплекс непаўнавартаснасці. І ўся наша навука кажуць, ну гэта ўплыў Грэцыі. Я кажу, не, гэта ўплыў нашых светапогляда нашых продкаў на грэкаў. Гэта ўплыў Рыма. Я кажу, не, гэта ўплыў нашых продкаў праз італійцаў, бо племя італійцаў прыйшло на рымскія землі з поўначы, з тых земель, з тых тэрэнаў, адкуль паходзяць самі літвіны і крывічы. Нашыя продкі разносілі гэта святло гэтых таямнічых ведаў. І ёсць гіпотэзы і дагадкі, чаму так адбываецца. І тут вельмі шмат такіх паралеляў, сэнсавых паралеляў і словаў нават вельмі цікавых, і тапонімаў. І калі знаходзіцца не дзесьці, а ў самой Москве сталічнай навуковец, который кажа, што этруски, которые заснавалі, былі ў падставе ўсей Рымскай імперіі, гэта генетычныя беларусы, то нашыя, прабачце, долбні, неважна, ну, Мінску знаходзяцца, ці ў міграцыі, пачынаюць смяяцца, ну, ты тутай такую ерунду кажаш, такія некія, такую лухту. Гэта не я, гэта як бы незалежны, маскоўскі, можна сказаць, імперскі навуковец. Ну, але гэта не важна. Але ў мяне ёсць свае пацверджанні, свае доказы і свае абгрунтаванні таго, аб чым я кажу. Так вось, сёння мала што 1 мая, а яшчэ сёння поўня 1 мая. Так. І на ўсім усходзе лічыцца, што калі поўня, калі вялікі ксенджыц у спалучэнні з зоркай Майя, зорка гэта адна з плеяд, у сузор'і быка альбо кароўкі. Так вось, у гэты час на зямлю паступае адухаўляльная, аздараўляльная, асвятляльная энергія сусвету. Сёння, а пік поўні будзе вечарам, па мінскаму часу гэта будзе 17:23 хвіліны, а па польскаму часу 18. Не, адваротна. Заўсёды я
мне цяжка, по польскаму, по варшаўскаму часу 18:23, значыць, по мінскаму часу это ўжо будзе 19:23. Отак. Гэта будзе найлепшы час для медытацыі, для малітвы, для таго, каб гарманізавацца з сусветам, для таго, каб атрымаць азарэнні ад сусвету. Бо з цэнтра галактыкі на ўсю нашу сістэму будзе ісці, можна сказаць, нейкае такое сакральнае святло, не бачнае для вока, але бачнае для экстрасэнсаў і фізічных прыбораў. Будуць асаблівыя вібрацыі, которые у сучаснай эзотэрыцы называюць прасвятленне. Будзе фонтан плыня гэтай энергіі, которая нясе адухаўленне, прасвятленне. І сёння цэлы дзень гэта ўжо будзе ўплываць, але пік, шчыт гэтай з'явы будзе вечарам сёння. Таму сённяшні вечар трэба праводзіць і цэлы дзень сёння. Не шашлыкамі, не з півам і алкаголем і вінішкам недзе там у шумнай кампаніі, а хто хоча прарыву у развіцці сваёй свядомасці, у гарманізацыі свайго лёсу свайго роду, сваёй сям'і, свайго народу, то трэба ў гэты дзень быць максімальна сканцэнтраваным на сваім унутраным духоўным развіцці, на медытацыі, на малітве, на асэнсаванні жыцця, на ўсведамленні таго, што адбываецца, на ўсведамленні свайго прызначэння жыццёвага, на ўсведамленні ролі сябе ў жыцці сям'і, рода, народа, цэлага сусвета. Не шум, а ціш, не нейкія там шашлыкі. Я не кажу, што сёння трэба пасціцца, але пра гэта мы таксама паговорым. Але аблегчыць сваю кухню, сваю дыету для того, каб цела не перашкаджала нашай душы і розуму атрымаць вось гэты зарад, гэты пасыл касмічны, который сёння ідзе. І на ўсім усходзе сёння гэты дзень называецца Весак. Дарэчы, на ўсходзе не ведаюць, чаму этымалогію слова Весак. Не ведаюць, просто не ведаюць. Але дзякуючы мове крывічоў можна лёгка зразумець, што гэта Весак ад вясны, ад весны і так далей. І свята усходняе, буддыйскае, ведыйскае свята Весак гаворыць так, што сам Будда і ўсе Будды прыходзяць сёння на зямлю. А слово Будда, зноў жа ж, там на нашай мове это звычайна будзіць, прабуджаць прыроду, душу, просто будзіць, і ўсё, кропка. Так, так. Кажыце, што вы хацелі? Хацела сказаць, што на захадзе таксама же гэты дзень вельмі асаблівы. У Германіі я здаралася бываць менавіта ў гэты дзень. І вельмі цікава, з аднаго боку маршы трудзящихся, а з іншага боку людзі, якія святкуюць Вальпургіевую ноч. Так, добра. Вельмі добра, што вы кранулі гэту тэму Вальпургіевай ночы, бо, глядзіце, Вальпургіевая ноч у сучаснай заходняй цывілізацыі прывязаная да сённяшняй ночы, которая была з 30 кветня, красавіка на 1 мая. Але сучасны заходні календар вельмі дрэнны, таму што ён не звязаны, ён плыве. Гэты календар, тое, што сёння 1 мая і поўня, гэта такі выпадак. У наступным годзе гэта можа быць 7 мая, гэта можа быць 15 мая. Разумееце? І толькі дзякуючы
астраноміі, матэматыцы мы павінны глядзець, калі гэта дакладна. А сучасны календар заходні, ён вось сёння цудоўненька, але менавіта вальпургіевая ноч, мы пра яе яшчэ паговорым, таму што яна не звязана з сённяшнім днём. Сённяшнім днём звязана толькі паступленне з цэнтра галактыкі на нас вось гэта нейкая энергія, которая вельмі моцна ўплывае на развіццё і пашырэнне нашай свядомасці. Але гэта іншай якасці энергія. Больш звязана менавіта з багіняй Майя, з той творчай сілай. Наши продкі называлі богиня Майя, гэта богиня, которая стварыла сусвет. Это богиня творца усяго сусвету. Гэта жаночая сіла усяго сусвету. Гэта праява ўсёй прыроды. І менавіта гэта сёння дзень, дзе эта энергія богині Майя максімальная праяўляецца. І яна не толькі ў прыродзе фізічнай, але больш у духоўнай, але гэта не важна. Але пра вальпургіевую ноч мы яшчэ паговорым, таму што яна будзе скора ў нас, але не сёння. Глядзіце, што далей. Ну, прынамсі, у сённяшнія дні людзі, наколькі яны ну, як бы абапіраюцца на свае дадзеныя, так ці інакш, яны традыцыйна святкуюць, да, вось у гэты дзень. Ужо правільна ці не, але тым не менш, як бы, можа быць, гэта кшталту чулі звон, не ведаюць моцна, дзе ён, але тым не менш гэта ў народзе захавалася, вось як нашы традыцыі, да, старажытныя жывуць у народзе, да, так і у германцаў яны дагэтуль нейкім чынам шануюць гэты дзень. Ужо што яны ў гэта ўкладаюць, гэта іншая справа, але свята існуе, уходзіць глыбокімі каранямі ў даўніну, і ў прасторы яно жыве, да? Вось часава-прасторавыя каардынаты яны нейкім чынам захоўваюць. Так, яно жыве ў памяці, толькі з-за таго, што календары заходнія не дасканалыя, менавіта і ідзе зрух энергіі, а гэта ўжо, можна сказаць, уплывае на тое, што робяць у вальпургіевую ноч. А гэта можа і добра, таму што сучаснае грамадства, яно вельмі матэрыяльнае, і людзі, которые адразу ведаюць, што гэта асаблівая ноч, могуць калдаваць, могуць магічыць. А гэта лепшы час не для магіі, таму што магія вельмі робіць дрэнны ўплыў на карму чалавека, на карму цэлага роду. Людзі, которые займаюцца магіяй, калдаўством, пазней у гэтым родзе гэты род альбо выраджаецца поўнасцю, альбо ў ім нараджаюцца псіхічна хворыя людзі непаўнаспраўныя, калекі і гэтак далей. Ідуць генетычныя змены. Чаму так адбываецца? Таму што людзі сваім вузкім эгоістычным розумам пачынаюць лезці ў касмічныя працэсы і выкарыстоўваюць вышэйшую боскую энергію для нейкіх сваіх там патрэб свайго эгоізму. А тут наадварот павінна быць светлая душа для таго, каб дапамагчы свайму роду, сваёй сям'і, свайму народу, павінна ў гэтыя часы сінхранізавацца, можна сказаць, атрымліваць, не ўплываць на сусвет, а адварот, атрымліваць ад сусвета, ад вышэйшага розума, ад Бога парады, як лепей жыць, што рабіць, як праяўляць. І выконваць нейкую сваю такую касмічную місію, быць часткай агульнага стваральнага плану нейкага, да? І рэалізоўваць тыя задачы, якія павінен канкрэтна рэалізоўваць, да? У агульным кантэксце сусветным. Дакладна, станавіцца, ацэнцоўваць, усведамляць, у чым, як праявіць боскі план праз нашы рукі на зямлі.
Як калі параўнаць з арганізмам фізічным, то есть у нашым арганізме ёсць клеткі, которые працуюць на ўвесь арганізм, а ёсць ракавыя клеткі. Ну так вось, калі клетка становіцца эгоістычнай і пачынае жыць только для сябе, назапашваць толькі ў сябе, ў сябе, ў сябе, ў сябе і только для сябе, яна нашым арганізмам ідэнтыфікуецца як ракавая і знішчаецца. Таксама і сусвет. Асобу, которая пачынае там магічыць, калдаваць, а гэта цяпер вельмі папулярная рэч. Космас гэтую асобу попросту знішчыць, і не толькі гэтую асобу, а цэлы род гэтай асобы. І ў Індыі, хто бывае ў Індыі, бачыць колькі калекаў, і мае настаўнікі казалі, ну гэта тыя, хто ў мінулых жыццях займаецца магіяй. Вось. Так вось, гэтая ноч вальпургівая, яна змешчаная ў часе, але да яе вернемся. І сёння дзень вось гэтай багіні Маі, якая ад нашых продкаў прыйшла і да грэкаў, і да рымлян. Магчыма, ну, тое, што я зараз скажу, можа, нехта будзе гаварыць дрэнныя словы пра мяне, але майя, которые за Атлантыкай, цывілізацыя майя, і нашыя продкі таксама мелі нейкія агульныя мелі камунікацыі. Як наймней яны мелі камунікацыі. Можа, былі там розныя гены, розныя традыцыі, але было вельмі шмат агульнага, таму што маянская астралогія пабудавана на падставе Венеры, нашай мелавіцы, і для нашых продкаў мелавіца таксама была вельмі значнай зоркай. Дарэчы, як мелавіца ў нашым жыцці праяўляецца? Ведаеце як? Кажыце. З самага пачатку. Цыкл Венеры – гэта роўненька цыкл цяжарнасці жаночай. Цыкл Венеры гадавы – гэта ад зачацця да нараджэння чалавека. І астралогія маянская паказвае крок за крокам, як рухаецца Венера. Вось тут зараджаюцца першыя клетачкі, вось тут зараджаюцца ўжо нервовая сістэма. І вось гэты фрактал, як развіваецца дзіцётка ў жаночым жывоціку, таксама маянцы правялі такія аналогіі, таксама развіваюцца цывілізацыі, народы, праекты і цэлы сусвет. Бок 9-месячны цыкл. Так. Ага, мелавіцы. Зорка Венера, мелавіца, вакол Сонца круціцца за той час, які 9 месяцаў у медыцыне гэта такі, не заўсёды гэта 9 месяцаў, это можа быць там 8 месяцаў і 3 тыдні там, але гэта так 260 дзён. Вось цыкл здаровай цяжарнасці ад зачацця, таму што лекары не заўсёды разумеюць, калі зачацце было. Але менавіта ад зачацця дзіцятка да нараджэння 260 дзён – это цыкл Венеры. А лічбы даюць 8, да, гэта лічба вечнасці такой. Так, дакладна. Вось, і, значыць, што далей? І гэтая лічба, вось сёння, як Майя, багіня Майя, энергіі багіні Майі пачынаюць вельмі ўплываць на нас, на нашу зямлю, у людзей пачынаецца вельмі моцны сексуальны інстынкт развівацца. Але нашыя продкі казалі так, што не трэба цяпер зачынаць дзяцей, а трэба пачакаць, калі купалле. І найлепшае зачацце дзіцяці будзе на купалле. Яно будзе самае моцнае, самае таленавітае і самае паспяховае ў жыцці. Вось, але другая праблема, што купалле альбо яна, як у нас
нас мужчыны называлі там паліць яна, святкаваць яна, яно змяшчалася ў прасторы, і зноў жа ж эфект быў, напэўна, не той. І я імкнуўся, ужо правёў вялікую працу па даследаваннях, звязаных з тым, калі гэтыя святыя нашых продкаў, з якімі астранамічнымі і астралагічнымі звязаныя датамі, падзеямі. Даты тут вельмі плывуць, вельмі плывуць. Напрыклад, каляды. Яны могуць быць у адзін год у одну дату, у другі год у другую дату. Таксама і купальні, таксама і радаўніца, которая будзе по нашаму календару. Я нават не ведаю па грамадскаму календару радаўніца яна ў маі, але не ведаю даты. Але астранамічна для нашых слухачоў я скажу, што радаўніца, дзень, калі нашыя продкі шанавалі сваіх дзядоў і продкаў, гэта будзе 4 мая. У гэтым годзе, у 26-м годзе 4 мая. У наступныя гады слухайце нашыя праграмы. Вось, але менавіта з радуніцай альбо вясеннімі дзядамі, яшчэ гэта свята называецца вясеннія дзяды, і гэта свята не звязана са словам радавацца, а са словам радзіцца, атрымаць параду ад нашых продкаў, ад нашага роду, ад заснавальнікаў народу і гэтак далей. І найлепшы час для гэтага будзе не той, который там прэзідэнтам зацверджаны, таму што сусвет працуе не па указах прэзідэнта, а сусвет працуе па законах і прынцыпах Божых. Так вось, гэта энергія, нават не энергія, а можна сказаць, што прастора будзе мець такія ўласцівасці, калі межы паміж светам нашым і іншым светам будуць вельмі такія умоўныя. І нашыя продкі могуць прыйсці ў сне, у ноч з 4 на 5 мая, альбо прыйсці у думках. Ось калі чалавек будзе вельмі усвядомлены, вельмі уважлівы да сваіх думак, да ўсіх вібрацый, которые з ім здараюцца і ў ім адбываюцца 4 мая і ў ноч з 4 на 5, то ён можа пачуць прысутнасць бабці, свайго дзеда, прадзеда, альбо некага з прашчураў, і атрымаць параду, што рабіць яму далей, куды яму рухацца, у якім накірунку. Разумееце? І гэта дата будзе дакладна 4 мая і ноч з 4 на 5. Гэта па палажэнню зорак, так? Так. Гэта становішча зорак. Астранамічна. Ну, пра календар, традыцыйны календар, да, нашых продкаў мы яшчэ з вами пагаворым. Так. Маецца на ўвазе якраз астранамічны календар, да? Астранамічны, Зорны. астралагічны календар, прыродны, згодна з якім якраз і жылі прыродныя, з'явы могуць быць розныя ў прыродзе, да? Я сказала, што зорным больш дакладны, да? Калі мы вядзем размову менавіта пра астранамічны, астралагічны, якім якраз нашы продкі карысталіся, і ў нас ёсць свая абсерваторыя, наш літвінскі Стоунхендж, які недалёка пад Полацкам. Ён захаваўся, стаяць проста камяні, той жа Стоунхендж, толькі наш, і гэта ніякае там не дзіва, да? Брытанцы вельмі ганарацца сваім, а ў нас, стаіць, камяні. Вось, такая у нас на сённяшні дзень стаўленне да нашай спадчыны. Так вось, пра зорны календар нашых продкаў мы яшчэ пагаворым, пра прычыны, чаму ён быў, на мой погляд, вельмі цікава было б абмеркаваць, чаму
ён быў як бы ён на сённяшні дзень не выкарыстоўваецца, ён недакладны, то бок святы прывязаны быццам бы сімвалічна нейкім чынам, але яны недакладныя. То бок вось гэтыя дзверы, да, у гэтай прасторы як бы яны здвінутыя. Да? Так. То бок Порта- мы як бы не Мгм. трапляем у партал. Да, Так. вось у гэты энергетычна прасторавы, дзе прастора, час, да, і чалавек супадаюць, да, і адбываецца вось гэта магія сусветная, да, а гэтыя дзверы мы як бы не трапляем у іх. Вось чаму гэта было так зроблена, дзеля чаго, па якой прычыне? Яшчэ пагутарым. Ідзе мы пра гэта так яшчэ пагутарым. Але тое, што ў нашай ўсё роўна, як бы гэта цяжка не было, у традыцыі ўсё роўна захоўваецца, і нашы людзі ўсё роўна, да, хто ведущыя, да, яны святкуюць купале тады, як калі традыцыйна, хаця ўжо замацавана ў дзяржаўных гэтых всіх календарах, што гэта некае 7 ліпеня, людзі ведаючыя, яны з астралогіі, з астраноміі, да, што Так. гэта 21-22 чэрвеня, і кожны год гэта свая канкрэтная дата. Гэтак жа сама і з калядамі. Наконт мая я бы хацела сапраўды, можа быць, працягнуць гэтую таксама тэму. Так. На мой погляд, вы кранулі вельмі важную такі пласт, што сапраўды той менавіта каляндар, да, не лацінскі, беларускі, ён мае назвы звязаныя з прыроднымі з'явамі. То бок гэта пласт вельмі такі павярхоўны, да? І можа быць звязаны з тым, што сённяшняя беларуская культура, яна такая мінімальна, яна такая сялянская, да? Яе захавалі ў такім выглядзе, да, ведаючы праз якія працэсы праходзіць наш народ, апошні там культура, карані і так далей, засталося Мгм. толькі вось сялянская пан сахі і касы. Вось Так. гэта ўзровень вельмі Дурны мужик. прымітыўны, вельмі спрошчаны, да? І ў календары, у назвах гэта захоўваецца. Безумоўна, я ўпэўнена, што быў і іншы календар з іншымі назвамі. І калі мы як бы вось вы лічыце, што гэты месяц, да, меў у назве мая, то я думаю, што і іншыя месяцы мелі свае назвы адпаведнасці з гэтым. Да? То бок не магло такое быць, што вось тут сярод красавіка, снежня і раптам з'яўляецца назва багіні, да, і далей, а іншыя месяцы пайшлі далей, там чэрвень, ліпень, там ліпа, трава. Так. Но Тут вось нешта будем копаться. да, і далей зноў працягваецца трава, лісты і так далей. Такога не можа быць. Да? Павінна быць унутраная логіка. І, напэўна, існаваў і існуе календар вось такі, да, астранамічна-астралагічны, зорны календар нашых продкаў, і было б вельмі цікава у гэтым накірунку пакапаць. Вось. Але добра, што вы адкапалі маю. Вось, і ў нас ёсць магчымасць аддаць даніну вось гэтаму. І, канешне, мне таксама узгадалася цэлая цывілізацыя майская, вельмі багатая, і вельмі, гэта не можа быць такім проста выпадковасцю, супадзеннем, такая наява, з'яўленне гэтага слова. У нашай мове, наяўнасць яго ў нашай прасторы, вельмі верагодна, што нейкая повязь, нейкая сувязь існуе, да, з гэтымі старажытнымі ведамі, з гэтай старажытнай цывілізацыяй. Вось, таму вось намаляваліся дзве такія велізарныя тэмы, гэта зорны календар, так, нашых продкаў, і вось гэтыя старажытныя назвы. Да, сёння мы пагаварылі толькі пра маю, можа быць, у нас з'явяцца і іншыя. Так. Ну і згоден Так? абсолютно з вами, що
Сучасная так званая беларуская вось культура, яна якраз як кажаце, сялянская такая, пан касы сахі, дурны мужик, але першапачаткова крывічская культура, яна была не сялянская, яна была жрэческай, волхаўскай, бардаўскай. Гэта былі носьбіты сакральных ведаў. Крывічы, просто слово крывічы, яно ў гістарычных дакументах сустракаецца толькі ў адным там, як там, повесть временных лет ці што там, але яно менавіта як крывічы сустракаецца ў дакуменце, але у іншых крыніцах гэта крывы і крэвы. Ёсць населены пункт крэвы, і гэта былі жрацы, гэта былі рознагаліновыя навукоўцы. Ёсць цэлая структура, хто чым займаўся, хто за што адказваў, якія з гэтых крэваў, крывічоў за зоркамі сачылі, іншыя там за травамі, іншыя там людзей лячылі, яшчэ іншыя там руду шукалі і гэтак далей. Гэта была менавіта культура жрэчаска-навуковая і таму больш глыбокая. І наша радуніца, яна вельмі не то што звязана, а гэта наш адпаведнік кельцкай Белтейн, ірландскай. Дарэчы, наша культура з Ірландіяй вельмі звязана і менталітэт нават у нечым падобны. Так вось, той Белтейн І з індійської, напевно, гэта... Да, кажыце, пожалуйста. Кажыце, я перебіў вас. Не, вы працягніце, выбачайце сваю думку. З ірландскай? Значыць, ірландскай і першапачаткова Вальпургіева ноч, вось яна датычыцца Белтейна, але у часы хрысціянства яно зрушана. Яно просто зрушана, таму што неадпаведнасць заходняга календара прыродным і зорным астранамічным працэсам. Усе навукоўцы, той же самый, напрыклад, Амар Хаям, это человек, который арабский календар привёў у адпаведнасць да зорак. Ён быў вялікім астролагам і астраномам. Вось. І наша радуніца гэта адпаведнасць ірландскага, кельцкага, агульнаеўрапейскага Белтейну, альбо там дня Бэла і гэтак далей. Дарэчы, у некаторых крыніцах указваецца, што нашы продкі некалі шанавалі бога, который называўся Белабог, і тут адначасова Белтейн. Таксама нейкія такія сувязі ёсць гукавыя. Вось. І таму тая Вальпургіева... Так. Закончите думку, да. Я думала, что вы закончили. І таму вось Вальпургіевая ноч, которую немцы і іншыя германскія народы праводзілі сёння ўначы, сёння яны не атрымалі ніякіх выгад і ніякіх энергій. А вось нашы слухачы, калі будуць кемлівымі і уважлівымі, то гэтыя вібрацыі могуць адчуць 4 і ў ноч з 4 на 5. Цяпер вы. То бок такі прасторавы партал адчыніцца вось у гэты момант. Хацела трошкі так удакладніць, зафіксаваць вашу думку, што крывічы, на ваш погляд, што гэта народ брахманскі такі, да, калі... Гэта брахманска-жрэчаска-волхаўскі такі народ, гэта не сялянства, гэта нават гэта носьбіты ісціны. Я выкарыстоўваю проста тэрміналогію, да, якая існуе зараз у Індіі, да, то бок гэта народ
культура якога больш духоўная, да? То бок асновы народа менавіта ну, вось такім, да? на ведах. Так? Так, Культура, жыццё пабудаванае на глыбокіх ведах, так, асэнсаванні сусвету, асэнсаванні свайго месцазнаходжання, вось такога кшталту. Да? так, дакладней. Ну, гэта можна таксама ў гэтым, да, развівацца, што такая як бы кропка, вакол якой мы таксама можам паразважаць у наступныя разы таксама ёсць. Ну вось мы намецілі, да, з вамі некалькі таксама такіх накірункаў для наступных размоў. Я, можа быць, таксама хачу неяк адзначыць, што нашы з вамі размовы гэта такое жаданне зафіксаваць у часе і ў прасторы, да, вось у інтэрнэт-прасторы таксама наша проста бачанне, да, вось як мы гэта разумеем зараз, да. Кагосьці гэта можа зацікавіць, кагосьці не, але ну, наша з вамі такая міні-місія гэта зафіксаваць наша усведамленне, да, сусвету, як мы бачым гэта на сённяшні дзень. Вось, можа быць, гэта таксама будзе камусьці яшчэ цікава, файна. Так, дакладней. Наша бачанне, нашы шуканні, нашы асэнсаванні, нашы азарэнні. І хачу толькі падкрэсліць нашы сучасныя погляды і нашы, таму што заўтра мы можам атрымаць нейкія новыя веды з новага трактату, который з'явіцца дзесьці з архіваў Тэўтонскага ордэну, альбо з Ватыкану штосьці прыйдзе, альбо дзякуючы вось праводжу сесіі рэгрэсіўнай гіпнатэрапіі, і тут можа праз нейкую крыніцу выйдуць з намі на сувязь новыя веды. Але ну, цяпер вось ёсць такія гіпотэзы, ёсць такія у нас погляды, дагадкі, што гэта магло быць так. Ну, менавіта па гэтай прычыне мы ў пачатку і агучваем сённяшнюю дату, да, каб было разуменне, што гэта не нешта статычнае, да, веды, разуменне, яно рухаецца, мяняецца, як прастора, як сусвет, да, яно увесь час знаходзіцца ў развіцці. Вось сёння мы гэта бачым і разумеем вось так. Да, а праз пэўны час пры нейкіх умовах, да, да нас мы патрапім у нейкі правільны партал, да, і нам могуць адкрыцца нейкія новыя веды альбо новыя грані, нейкія нюансы, да, якія дазволяць пабачыць нейкую з'яву зусім у іншым свеце. Да, і таксама гэта зафіксуем, прагаворым, да, фармалізуем у словах, да, дадзім гэтым ведам нейкую форму слоўную, да, і зафіксуем, да, гэта ўжо будзе існаваць. А далей будзем глядзець, як гэта будзе развівацца. Я думаю, на сёння нам трэба ўжо закругляцца. Трэба, але некалькі важных яшчэ рэчаў, которые трэба сёння яшчэ акрэсліць. Глядзіце, наша радуніца астранамічна радуніца, і вось сённяшні дзень поўня у яднанні з Майяй, зоркай Майяй, яна звязана з тым, што на небе называецца па-расійску Млечны путь, на нашай мове гэта малочны шлях, але малочны шлях гэта ўжо калька з расійскай мовы. А нашыя продкі крывічы называлі вось гэтую такую паласу зорак на небе, гэты шлях зорны, ведаеце як? Як? Дарога да Бога. Прыгожа. Гэта дарога да Бога. І вось яна ў гэты час, з сённяшняга дня і аж да 5 мая, гэта дарога не то што приближаецца да нас, у мільярдаў кіламетраў яна такая самая, як і заставалася практычна, але адтуль паступаюць вібрацыі энергіі, і вось партал для духоўнага развіцця,
для пашырэння свядомасці цяпер адчыняецца. Лепшы час для паэтаў, для людзей, которые хочуць атрымаць натхненне, убачыць будучыню народа, атрымаць, як шукаюць нашыя часта нацыянальную ідэю, збіраюцца недзе там і шукаюць нацыянальную ідэю. Тут не трэба шукаць, трэба пачуць і не нацыянальную, а боскую ідэю для нашага народа. І апошняе, што хачу сказаць, 5 мая вельмі важны дзень будзе дзень містычнай вады. Вечарам ад 18, прыкладна ад 18 гадзіны да поўначы будзе вада валодаць вельмі містычнымі якасцямі. Справа ў тым, што я ўжо шмат расказваў пра гэта ў інтэрнэце. Справа ў тым, што вось тая крышчэнская вада, которая там, калі там 18-19 студзеня у праваслаўі святкуецца хрышчэнне, і там вось гэтая вада містычная. Справа ў тым, што згодна з даследаваннямі метафізікаў, гэта не адзін дзень у годзе, а гэта 14 дзён у годзе. 13-14, залежна, ну там розныя нюансы. Вось. І дзякуючы астраноміі, астралогіі, мы знаем дакладна, калі вада, згодна з фізічнымі прыладамі, фізічнымі, не забабонамі нейкага знахара, як гаворыцца, забабонамі, не нейкай там бабкай-шаптухай, а згодна з астрафізічнымі даследаваннямі на арбітальных станцыях, тут на зямлі, даследаванні на гэта ўсё ў інстытутах. Вось 14 разоў у год вода становіцца ацаляйнай, ачышчальнай, такой, ну, попросту містычнай. І гэта будзе дата 5 мая вечарам. Вельмі раю ўсім, хто мяне будзе слухаць, залезці, набраць у ванную, паляжаць пару гадзінаў, супакоіцца, адпачыць, аздаровіць сваё цела, пачуцці і розум, памедытаваць у гэтай вадзе. Хто мае мажлівасць паехаць на нейкае прыроднае азерцо ці ў крыніцу, акунуцца менавіта вечарам 5 мая. Гэта вельмі карысна будзе для здароўя, для розуму і для душы. Вось. Вельмі добра. То бок вось такая 4-го, да, і 5-го вось такія асаблівыя важныя дні. Так. Ну і сёння таксама поўні, я думаю, што таксама Ну важна. і гэты месяц пачынаецца з поўні і заканчваецца 31 мая таксама поўняй. Ну, шмат чаго яшчэ вельмі астралагічнага, файнага ў гэты дзень. Вось. Ну, добра, яшчэ што датычыцца мовы, то 22 мая будзе дзень, калі вельмі карысна правесці такую маўна-йогу, йогу маўчання, для таго, каб сіла слова была ўзмацнёная. У гэты дзень трэба альбо маліцца, альбо дзякаваць Богу, альбо чытаць мантры, альбо маўчаць. Не губляць энергію сваіх словаў на нейкія непатрэбныя рэчы, на плёткі. Лепш правесці такі інфармацыйны пост, і тады гэта дасць магчымасць чалавеку, который правядзе у маўчанні 22 мая, узмоцніць сваю мову практычна да гіпнатычнай. Вось. Ну, вось такі у нас Парады. на сённяшні дзень, да? Такія магчымасці. Так што добра, цудоўнага ўсім дня багіні Маі. Так, і вам таксама. Напаўняйцеся святлом, энергіяй боскай. І, ну што, уперад дозор!